Добрый дзень, паважаныя чальцы каардынацыйнай рады, добрый дзень, паважаныя гледачы. Сёння ў нас адбываецца агульнае паседжанне каардынацыйнай рады пасля канферэнцыі Новай Беларусі. Хацеў бы ўсім, хто ад каардынацыйнай рады удзельнічаў у падрыхтоўцы дакументаў, галасаваннях і ў самой канферэнцыі, падзякаваць за працу, за насычаныя дні, за дыскусіі, за гарачыя дыскусіі падчас панеляў. Мы прадэманстравалі сапраўды, што каардынацыйная рада орган, дзе адбываюцца часам вельмі яркія, але цікавыя дыскусіі. Таму ўсім вялікі дзякуй і прапаноўваю зараз пераходзіць непасрэдна да сённяшняга парадку дня. У нас сённяшні парадку дня два пытанні. Гэта пытанне заключэння групы по часовай камісіі па Needs Assessments і прапанова ад фракцыі беларусаў, якую гучыць Вадзім Пракоп'еў, па пытанні прапановы слухання ў кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета. Сыходзячы з таго, што пытанне падрыхтаванае часовай камісіяй па ацэнцы патрэбаў прапанавана вынесці ў непублічны фармат, то першым на парадку дня прапановую заслухаць прапанову фракцыі беларусы. Вадзім Пракоп'еў, калі ласка, вам слово. Дякую, всем приветствую. Большое спасибо за предоставленное слово. Я изложил, как вы могли видеть, в открытом письме Координационному совету, всему составу, логику таких слушаний. Судя по всему, глава кабинета тоже не против такой логики и, по большому счету, ждет приглашения от нас. Я допускаю, что здесь мнения разойдутся, и кто-то будет считать, что те слушания, которые прошли перед конференцией, это и есть настоящее слушание, их достаточно. Я бы сказал, что у Координационного совета этот момент, который сейчас существует, это, собственно, и есть апогей его деятельности. И, может быть, кто-то со мной поспорит, но я не вижу никакого другого способа влиять на траекторию движения и стратегию демократических сил. Призываю всех воспользоваться опытом слушаний 23 года и на этот раз в связи с 5-летним юбилеем и с согласием самой главы кабинета сделать эти слушания полноценными. Я считаю, что все будут заинтересованы. Я считаю, что в случае уважительной, вежливой и глубокой дискуссии мы имеем шанс выправить траекторию или сделать необходимые реформы, или, во всяком случае, поспорить про это. Я подготовил для главы кабинета 40 вопросов. Допускаю, что если даже идти в хорошем темпе, 15 минут оставлять на обсуждение каждого вопроса, то это долгие 10-11 часов. Из опыта и из здравого смысла я вижу такие слушания растянутые, например, на 3 дня, чтобы можно было по 4 часа поработать. Я не думаю, что есть какие-то более срочные задачи, чем, собственно, подведение итогов 5 лет и попытка осознанно подойти к следующим начинаниям стратегическим. В общем, письмо описывает мою логику еще лучше, чем я теперь выразился. Я хотел бы поставить этот вопрос на голосование и призвать всех в Координационном совете поддержать эту идею. Дякую. Дякую, Вадзім. Ці ёсць у кагосьці каментары, пытанні, прапановы да гэтай прапановы? Падымайце, калі ласка, рукі. Павел Павлович. Вадзім, добрый дзень. Калі ласка, і шановныя калегі, калежанкі. Калі ласка, гэтая прапанова, наколькі я памятаю, уже уносілася з боку вашай фракцыі, Прокоп'еў, Егоров и Кнырович, и она уже проходила процедуру голосования в Координационной раде.
мы прымалі рашэнне аб мадальнасці алгарытму слуханняў, якія адбыліся ўжо 7-8, уносіліся ўсе неабходныя папраўкі, былі прагаласаваныя гэта мадальнасць слуханняў. Пазней ваша фракцыя ўнесла дадатковую прапанову пасля прыняцця гэтай мадальнасці слуханняў, якая была адкінута абсалютнай большасцю членаў Коаліцыйнай рады. Ці, можа, хутчэй не адбылося галасавання, да, не было не было дастатковай колькасці асобы, якія прынялі ўдзел у галасаванні. Ну, фактычна такая форма адкідвання гэтай прапановы. Ці не лічыце вы, што ўжо трэці заход будзеце рабіць? Ці гэта з вашага пункту гледжання правільна, што двойчы вам адмовілі, а вы трэці раз спрабуеце зайсці на гэта? Дякую. Вадим Крыласка, можете отказать. Да, у меня, уважаемый Павел Павлович, к вам вопрос. 5 лет это все-таки какой-никакой Пробачте, рубеж. это ж я ж вам питання задав, Вадим. Ну, дивно ніяке ви. Давайте тут не в дискуссию уходить. Я вам поставлю питання. У меня к вам, Павел Павлович, вопрос. 5 лет это все-таки рубеж. Вы действительно возражаете против того, чтобы руководитель кабинета, как все его указали, и это именно Светлана Тихановская, действительно отвечала на вопросы, которые никто не задает никогда? И эти вопросы стратегические. У меня питання тоді до вас. 5 гадоў гэта рубеж. Скажите, калі ласка, вы як чалец Коаліцыйнай рады, што канкрэтна зрабілі за гэты час? Якія прапановы ўнеслі, якія рэформы прапанавалі, якія дакументы паставілі на галасаванне, з кім з фракцыі вы пачалі камунікацыю, з кім з кіраўнікоў фракцыі вы арганізавалі сустрэчы? Штосьці канкрэтнае, прадметнае вы зрабілі? Я не супраць таго, каб правесці слуханні Светланы Тихановскай, але пытанне таксама і да вас. Вы уносіце заўсёды нейкія контроверсійныя прапановы, а самі такія папулістычнага характару, а самі канкрэтна нічога не робіце і не прапаноўваеце. Давайте патнем, можа, кожны сябе, да? Што канкрэтна зрабілі вы за гэты больш уже год членства ў Коаліцыйнай радзе, што канкрэтныя дакументы вами прапанаваны, может, вы прапанавалі прыняць нейкія рашэнні, якія пасілілі наш рух, эффективность нашу павялічыць. Ну, я хотел бы у вас, як коллеги, таксама запытаться. А супраць слуханняў кабінета я не супраць, я прымаў іх удзел, і вы не прыйшлі, не задалі мне ніводнага пытання, вы прапанавалі мне адправіць у адстаўку, але пытанне вы мне не поставілі, да? Я не супраць слуханняў Светланы Тихановскай, але пытанне да вас, а вы што канкрэтна зрабілі? Я могу отвечать? Так. Окей. Моя версия событий давно опубличена. Я бы, честно говоря, сразу после выборов Координационного совета номер 3 поступил исключительно как Роза Турабекова. Останавливало меня несколько факторов. Первое. Фракция Павла Павловича Латушко могла бы и передумать, и, объединившись с фракцией белорусы, могла бы сделать настоящие реформы во всех демократических силах, потому что в таком случае у нас было бы большинство. Поскольку этого не случилось, причина оставаться в Координационном совете у меня была очень прагматичная. Первая причина – стратегический диалог с США, который на поверку оказался не стратегическим и не диалогом. Но это предстояло эмпирически проверить. Вторая причина – слушания по кейсу Василя Веремейтчика, которые откладывались, но, надеюсь, все-таки состоятся. Надеюсь, что в августе, может быть, в начале сентября, судя по тому темпу, который видно в переписке. Ну и третья причина, которая у меня оставалась для того, чтобы в Координационном совете попробовать предложить все-таки реформы всех демократических сил. Это и есть 5-летие и слушания. Поскольку слушания, состоявшиеся 7 и 8, не предполагали активного участия главы кабинета, а предполагали всего лишь получасовую речь с парочкой вопросов. В общем-то, я это предвидел, и Светлана Тихановская своим письмом ответила нашей фракции, что она с удовольствием придет в Координационный совет, в случае, если Координационному совету этого захочется, или зайдет к нам во фракцию ответить на все интересующие вопросы. Помимо этого письма у нас состоялся диалог 8 числа, где она подтвердила, что она не против.
Я считаю, что это достаточное основание для того, чтобы сделать такие слушания. А ежели у кого-то есть вопросы к интенсивности или направлению, или наполнению моей деятельности, то, в общем-то, я с удовольствием приду на слушание. Назначайте слушание тогда по поводу моей деятельности. Дякую. Дякую. Наступне питання від Олександра Кміровича. У меня нема питання до Вадима Прокопьева, паколькі мы узгаднілі пазіцыі перад тым, як адбылося гэтае паседжанне. Калі дазволіце, я просто растлумачу для тых гледачэй, для тых дэлегатаў, якія, магчыма, не звярнулі ўвагі. У нас не адбылося справаздачы кіраўніцы кабінета за апошнія 3 гады кіраўніцтва кабінетам, таму што, ну, канешне, матывацыйная прамова на 20 хвілін гэта нешта не тое, што падразумеваецца пад справаздачай. Гэта першае. Другое, тая прапанова, якую мы уносілі раней, якую шаноўны Пал Павлович узгадаў, яна датычылася менавіта структуры рэгламента слуханняў АПК. Яна не датычылася асобна слуханняў кіраўніцы АПК. Там была прапанова зрабіць, ну, даць магчымасць все ж таки не на паўгадзіны, на 2 гадзіны, на 3 гадзіны празмаўляць з кіраўніцай АПК. Яна не была прынятая, так, яна не была прыняцца, не адбылося гэтае галасаванне. Мне не зразумела, чаму яна не была прынятая, але гэта ўжо адбылося. Па-трэцяе, ну, то бок, па-другое, гэта 2 розных все ж таки фарматы. Тое, што прапануецца зараз, і той, які прапанаваўся раней. І па-трэцяе, у статут Координаційнай рады не забараняе ніводнаму дэлегату, ніводнай фракцыі ўносіць неабмежаваную колькасць прапановаў па таму ці іншаму пытанню. Таму я лічу, што, па-першае, мы маем права на ўнесенне такой прапановы. Па-другое, мы выказаліся і абгрунтавалі гэтыя прапановы. Па-трэцяе, я ўсё ж такі прашу гаспадара спікера прытрымліваць дыскусію ў межах абмяркоўвання вопроса конкретнага і не сыходзіць у такія, ведаеце, не дапушчаць все ж таки ўзаемных абвінавачванняў, каб у нас гэтая цікавая дыскусія не выразілася ў наступную палеміку, таму што да выбараў все ж таки яшчэ паўгады і не бачу сэнса у такого кшталту абмеркаванняў. Дзякуй. Дякую вялікі за парады, але ўсё ж такі мы даём волю выказвання ўсім дэлегатам непасрэдна ў межах дыскусіі. Калі яна выходзіць трошки больш, чым за межы дадзенага вузкага пытання, гэта не значыць, што трэба гэтую дыскусію спыняць. Пал Павлович, калі ласка. Я хотел бы звярнуць увагу коллеги Кныровича, спадара Кныровича, что пытанне, на мое пытанне задал мне Вадим Прокопьев, а не наадварот. Тому я просил его не задавать мне пытання, як калі ён уносіць нейкае пытанне на парадак дня, то адказаць на пытанне, які ставяць коллеги. Это абсолютно логично, натурально. Так что не я распачаў эту дыскусію. І калі вы уважліва мне слухали, я сказал, что я не бачу ніякіх пярэчанняў на гэты конт. Але я памятаю, калі адбывалася справаздача аб'яднанага пераходнага кабінета, і памятаю абмеркаванне гэтага пытання паміж Вадзімом Прокопьевым і Светланай Ціхановскай. Я, конечно, дословно не готовы перадаць, мы можем подняць відеозапіс, але мне здаецца, што Светлана Ціхановская выказала на гэтую згоду і сказала, што калі ласка прац спікера Координаційнай рады Артёма Брухана можна узгадніць гэтую сустрэчу. Таму, мне падаецца, нема сэнсу ставіць пытанне на галасаванне, а просто трэба, Вадзім, скарыстоўваючыся папярэдняй згоды кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, у камунікацыі праз Артёма Брухана, спікера Координаційнай рады, просто узгадніць гэты час, дату, алгарытм, і я думаю, што тут ніякіх праблем я не вырашаю за Светланой Ціхановскай. Мне падаецца, што гэта было бы правільным падыходам і рашэннем. Дзякую вялікі. Вадим, калі ласка. Да, у меня маленькая реплика. Я услышал, что Павел Латушко, в принципе, за. И у меня только уточняющий вопрос.
Я не знаю, как это процедурно лучше сделать, потому что здесь Александр Кнурович или какие-то мои коллеги из фракции более опытные. Нужно ли это ставить на голосование или нет, решайте, пожалуйста. Но я хотел бы у Павла Латушко спросить, я понимаю, что за, и такие слушания главы кабинета считаете полезными. Одно уточнение. Я бы хотел не растягивать с этим, а сделать их прямо в августе. Вы с такими сроками согласны? Калі ласка, Павел Павлович. Ну, гэта пытанне не да мяне, Вадзім, пры ўсёй павазе. Я з'яўляюсь намеснікам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, і яна вырашае, як кіраўніца кабінета, калі яна можа правесці гэтую сустрэчу. І гэта трэба, я думаю, узгадніць, як яшчэ раз было сказана ёй, праз спікера Координаційнай рады. Ну, правда, я не паўнамоцтва не маю. Я сказаў сваю персанальную пазіцыю як дэлегат Координаційнай рады, што я не супраць таго, каб такая сустрэча адбылася. Менавіта ў гэтым кантэксце, ў гэтым рэчышчы. Ну, я не ведаю, што нам скажа спікер на гэты конт. Я тады звяртаюся да спікера, як ён бачыць гэту сітуацыю, калі ў іншых дэлегатаў няма пытанняў, прапаноў на гэты конт. Ну, бачу, яшчэ з'явіліся. Дзякую вялікі. Ну, я хотел бы зазначить, что размова со Светланой Тихановской беспосредно шла про сустрэчу яе с чальцами Координаційнай рады, и там отказы на пытанні, але не формат слуханняў беспосредно, які вы прапанавалі. Тому тут розныя форматы, і калі узгадняць і дату, і формат, і пазіцыі, і гэтак далей, трэба сапраўды спачатку узгадняць, але не выходзіць з такой прапановай выносіць на галасаванне, бо зараз гэта не узгадненне, а спроба праціснуць гэтае пытанне. Вось выглядае такім чынам. Валерий Мацкевич, калі ласка. Добрый вечер, коллеги. Мы зараз у такім становішчы і ў такой сітуацыі, дзе Вадзім, калі агучваў сваю прапанову, спасылаўся на адказы ці згоду нацыянальнай лідаркі і кіраўніцы кабінета, якія мы і спасылаючыся на, я так разумею, двухбаковыя таксама сустрэчы перамовы, якія мы з вами зараз не можам праверыць, калі не запытаюць у Вадзіма, ці ёсць там умоўна пісьмовая, так, пісьмовы адказ. Вось, і я папрашу да таго моманту, як мы не зможам пацвердзіць інфармацыю, якую перадаў Вадзім, не пераходзіць на пытанне кшталту, ці падтрымліваем мы, ці згодныя мы пра даты, тым больш, таму што такім чынам мы зробімся закладнікамі тых канатацый, якія нам перадае Вадзім Прокоп'еў. Я не магу гэта дапусціць, і я прашу, каб мы з вами спачатку даведаліся сапраўды, ці ёсць гэтыя папярэднія згоды і згода на што. Бо, як калегі ўжо сказалі, калі адбыліся слуханні, я быў сведкамі гэтай дыскусіі, Светлана Тихановская пагадзілася на сустрэчу з Координаційнай радай, падкрэсліла, як важна, каб Координаційная рада таксама перадала і пэўныя ідэі, пажадана пісьмовыя, зразумела, таму што гучаць можа шмат што, і важна гэта зафіксаваць на паперы, так, перадаць таксама і ёй. Я папрасіла, каб непасрэдна спікер Координаційнай рады арганізаваў гэты працэс, але гэта зусім не тое, пра што зараз імкнецца нас заангажаваць Вадзім Прокоп'еў. Таму, калі ласка, я прашу пацвердзіць спачатку інфармацыю, пераправерыць, і пасля ўжо запытваць у нас, што мы падтрымліваем, а што не падтрымліваем. Дзякую. Дзякуй. Вадзім, пракаментуйце, калі ласка. Да, это справедливое замечание от Спадара Мацкевича. Я, разумеется, уже распорядился, чтобы в наш общий чат пришло письмо официальное от Светланы Тихановской, где она подтверждает, что готова прийти в Координационный совет или во фракцию белорусы на такую беседу. Мне, в общем-то, если честно, важна существенная часть этого процесса. Мне важно спросить на Светлану вопросы. Ну вот, в моем случае это 40 вопросов, да? И они все по делу, и они все касаются стратегии. Можно ли это называть слушаниями? Ну, мне кажется, да, потому что есть такой регламент, есть такой формат, и он подходит. Если это будет просто в виде интервью, меня тоже это устроит вполне.
все-таки отвечая на вопрос господина Маскевича. Письмо сейчас, пожалуйста, почитайте, оно будет в общем чате. Ну и помимо письма был и, собственно, устный отказ 8 числа на прямой вопрос. И я хотел бы всех присутствующих обратить внимание на то, что мне кажется, что такая встреча наиболее эффективна, если глава кабинета придет с своим дорацией. Ну, просто в этом будет гораздо больше смысла и логики. Я хотел бы услышать ваше мнение по поводу вот такого формата. Дякую, Александра Мамаева, калі ласка. Да, усім прывітанне. У меня тут просто некалькі удакладняючых пытанняў. То есть мы 2 дні спараздачыліся чальцы кабінета. Мы разумеем, што Святлана менавіта у сваёй вось гэтай на пасадзе главы кабінета ажыццяўляе толькі нейкае агульнае кіраванне. Усю астатнюю працу, за якую вось непасрэдна можна справаздачыцца, выконваюць прадстаўніцтвы, да, то есть прадстаўнікі, іх намеснікі, яны падрыхтавалі ўсе гэтыя прапановы былі заслуханыя, яны падтрымальныя. Вот мне цікава, што менавіта якія пытанні вы хочаце задаць да Святланы як кіраўніцы кабінета, як яна ажыццяўляе агульнае кіраўніцтва кабінета. Па-другое, зараз я разумею, што калі вы хочаце, каб там прысутнічаў галоўны дарадца, то гэта ўжо мы пераходзім да іншай пасады Святланы, як нацыянальнай лідаркі, абранай прэзідэнткі. Тут у нас ужо сумяшэнне. Я тады не разумею, мы яе заслухоўваем як кіраўніцы кабінета, ці як нацыянальную лідарку, ці як главу кіраўніцу офіса Святланы Ціханаўскай. І па-трэцяе, зноў жа, у вас ёсць 40 пытанняў, я за гэтыя 2 дні слуханняў чула па іх вельмі шмат. Амаль на кожным заслухоўванні прадстаўніка ваша калега гаспадарня Мацкевіч пра іх згадвала. Мне падаецца, што яе было дастаткова часу, улічваючы, што не ўсе фракцыі карысталіся правам задаваць пытанні. Гэтыя амаль усе пытанні агучыць. Гаспадарня Святлана Ціханаўская потым сказала, што вы ўжо накіроўвалі іх папярэдне, і на частку пытанняў яна ўжо адказала. Ну вось для мяне тут пытанне, у якой якасці, скажем так, на якой пасадзе вы хацеце заслухоўваць Святлану Ціханаўскую, калі ёсць такія несупадзенні, чаго вам не хапіла у агульных справаздачах, і ці можам мы, калі звярдаецеся да каардынацыйнай рады, каб мы неяк прынялі гэтае рашэнне, азнаёміцца з гэтым спісам 40 пытанняў, таксама з адказамі ўжо, калі вы атрымалі іх у пісьмовым відзе Святланы Ціханаўскай, калі на частку пытанняў адказы ўжо былі. Дзякуй. Дякую. Вадим, откажете? Давайте, да, чтобы не растягивать. Но я думаю, что здесь какое-то недоразумение. Письменных ответов от Светланы Тихановской на вопросы мы не получали. Это первое. Второе, регламент слушаний, которые прошли, предполагал, что каждому министру можно от фракции рассчитывать задать 2 вопроса. Мы их, собственно, и задали. Это были повторяющиеся вопросы, но это и были наши вопросы. А Светлане Тихановской, может быть, сумели бы мы задать за это время 1 вопрос, который, собственно, я и задал. В каком статусе и в каком capacity могла бы присутствовать глава кабинета на таком разговоре длинном, 3-дневном? Ну, мне кажется, как глава кабинета, наверное, можно подумать еще и как президент-элект. Наверное, можно назвать это лидером белорусской оппозиции, национальным лидером. Ну, я почему-то уверен, что мы занимаемся немножко софистикой, потому что после 5 лет довольно болезненного процесса, который пока не привел к успеху, человек, который занимает такую позицию, президент-элект, национальный лидер белорусской оппозиции или глава переходного кабинета, это просто вежливо прийти на такой разговор, ну, тем более сама она не против. Относительно озвучивания этих вопросов, которые у меня все записаны, естественно, да, у меня их больше, чем 40, но просто их можно было сократить до 40. Не уверен, что вопросы только не у меня. Я думаю, что это будет несколько некорректно выдавать их заранее, не знаю, в стиле
платформы «Зеркало» и готовится интервью. Если хотите, я могу их разбить на подгруппы и подгруппы обозначить. Там будет и внешняя, и внутриполитическая деятельность. Да, спасибо. Дякую Магу вялікі. Магу Дякую адну вялікі, так, зрабіць адкаментуйце. пытанне. Зараз якраз шмат хто рыхтаваў справаздачы за 5 год, у тым ліку офіс Святланы Ціханаўскай. Ці ў гэтых падрабязных справаздачах аб дзейнасці, аб міжнароднай дзейнасці вы не знайшлі адказу на пытанні? Нет, не нашел, да, подтверждаю ваши слова. Дзякуй вялікі. Адзінае, што я бы зазначыў, вельмі добра было б, каб да вашай прапановы сапраўды былі некія прыкладзены дакументы, фарматы, прапановы дат, бо зараз пакуль выглядае, што незразумела, за што галасаваць, за саму ідэю слуханняў ці не за ідэю. Бо, напрыклад, калі мы рыхтавалі слуханні аб'яднанага пераходнага кабінета, праводзілася дастаткова шмат працы па прапрацоўкі палажэння, і ўжо ўсе, так ці інакш, бачылі дакумент перад сабой. Калі будзе хоць нейкая прапанова на бумагі, будзе зразумела, за што галасаваць, з чым працаваць. І гэта таксама было б добра ўзгадніць, бо такая дамоўленасць папярэдняя на слуханнях і адбылася. Я б ўсё ж такі прапанаваў гэтую ідэю прапрацаваць больш, насыціць дакументамі, паперамі, каб мы маглі далей рухацца. Вось такая больш прапанова на супрацу. І наступная рука у Віталія Рамашэўскага. Да, коллеги, добрый день. Я лічу, что я адразу хочу зрабіць ремарку, что я не падтрымліваю правядзення любых такого рода сустрэч у якасці повода для нейкіх там абвінавачванняў, там ці інтрыг. Тому что все ж таки, калі мы всерьез хочам размаўляць про стратегію, хочам пачуць адказы сапраўды там человека, который претендуе на национальное лидерство, ну президентский элект, як минимум, то в таким конструктивным размове, как ключи гэтай размовы мусіць атрымацца. Ну и тем больше, что Светлана сказала, что она готова прийти сустракацца. Тому я думаю, что тут за лишний формализм нам не патрэбны. З іншага боку, конечно, нам трэба акрэсліць формат, потому что я, напрыклад, вельмі быў здзіўлены і непрыемна ўражанне склала тое, что на сустрэчы на слуханнях ва ўсіх прадстаўнікоў кабінета было там по 2 гадзіны, да, у скрынат 2,5, і розныя пытанні люди нормально задавали, там былі, напэўна, там спрэчкі, вострыя пытанні, але не было ніякага ніякіх там звышардынарных нейкіх рэчаў. І я не зразумеў зусім, чаму паўгадзіны, то есть Светлана знайшла на слуханне толькі паўгадзіны, і гэтыя паўгадзіны, я заўважу, што гэта была яе прамова плюс пытанне, адказы на пытанне можна было задаць по аднаму пытанню, прычым калі я, напрыклад, спрабаваў дакладняючае пытанне, бо я не пачуў адказу на сваё пытанне, мяне вядучыя спынілі. Гэта выглядае вельмі непрыгожа, я вам скажу шчыра, і вельмі непрыгожа, калі мы кажам пра дэмакратыю, там пра парламенцкую, пра то, што мы будуем парламенцкую рэспубліку. Нават у любой якасці, калі Светлана прэзідэнт элект, яна мусіць перад парламентам адчитывацца, да, тому што в прынцыпе нават у такой формулёўцы гэта, я лічу, прымальна. І рабіць это публічнымі слуханнямі, можа быць, сказаць, справаздачамі, можа быць, адказы на пытанне. Нават Лукашенко выступае перад парламентам, там, з палаткай, разумееце, яму задаюць пытанне, зразумела, што там палатка кішэнная. У нас паўгадзіны за год, прычым прамова і 15 хвілін на адказы. Сябры, гэта несур'ёзна, і гэта в кепскім святле выставляць будзе Светлану, я думаю, што тут, такая, скажем, медвежья послуга там еще ховать, збараніць ад гэтых слуханняў, альбо сустрэч, альбо пытанняў на адказы. Я не бачу в этом проблем, я закликаю, я падтрымліваю гэту прапанову. Адзінае, што я лічу, што не одна фракцыя, там трэба, каб любы сябра Координацыйнай рады мог задаць пытанне. Добра было б, каб мы, можа быць, нават запыталі, якія ёсць пытанні да Светланы ў грамадскасці. І зрабіць гэта в адкрытым фармаце, я думаю, што пасля гэтага як Светлана выйдзе толькі з плюсам. Вось у мяне ўсё, падтрымліваю прапанову. Дзякую. Дзякую. Адзінае, што б я ўсё ж такі не параўноўваў з палаткай Лукашэнкі, бо там загадзя прапісаныя пытанні менавіта падрыхтаваныя сам Лукашэнкам, таму давайте сходзіць з таго, што у нас больш празрысты фармат, так ці інакш. Пакуль на тое не выглядае. Пакуль што параўнанне не на нашу карысць. Сябры, давайте, Артём, давайте, знаете что, зараз это зноў не на нашу карысць параўнанне. Павел Павлович, ласка.
Я хотел бы падтрымаць спадара Віталя ў кантэксце першай часткі яго выказвання. Я прапаноўваю не фармалізаваць гэты фармат у якасці слуханняў, калі кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета выказала сваю згоду на сустрэчу з членамі Координацыйнай рады, абмеркаванне і адказ на пытанняў. Я думаю, што і папрасіла спікера Координацыйнай рады арганізаваць гэтую сустрэчу. Я думаю, лепш за ўсё, каб мы упаўнаважылі спікера таксама за свайго боку, каб ён правёў гэтыя кансультацыі са Светланай Ціхановскай і прапанаваў магчымы час і фармат гэтай сустрэчы. Мы разумеем пазіцыю фракцыі беларусы, што яны хацелі бы задаць 40 пытанняў. Ну, если кожны з нас добавить по 5, ну, это, конечно, будет сапраўды 24 гадзіны. То, што трэба сустракацца і трэба размаўляць, я абсолютно, як член Координацыйнай рады падтрымліваю. З другого боку, хацеў бы заахвоціць спадара Вадзіма Прокоп'ева, якога асабіста ведаю, ну, мінімум 17 гадоў, каб ён больш актыўна ўключаўся ў дзейнасць Координацыйнай рады, камунікаваў з калегамі з іншых фракцый, уносіў свае прапановы, абгрунтоўваў, таксама, каб фракцыя беларусы ўдзельнічала ў падрыхтоўцы такіх важных падзей, як канферэнцыі палітычныя, якія з'яўляюцца ключавымі. У нас была канферэнцыя з беларускай дыаспорай, у нас адбылася вось у суботу, нядзелю канферэнцыя галоўная палітычная, і гэта магло бы даць магчымасць вам прасоўваць ваши стратэгічныя прапановы, бо, на жаль, я тут не прымайце як крытыку, на жаль, я пакуль не пачуў за гэты больш чым год ніводнай стратэгічнай прапановы, а тым больш не пабачыў ніводнага дакумента, прапановы, якую мы маглі нават памацаць рукамі, пачытаць, на падставе гэтага прыняць нейкае рашэнне. Пакуль гэта просто крытыка, крытыка і крытыка. Я не супраць крытыкі, я подвергаюсь... Спадар спикер, пробачьте, а что зараз відбувається? Тому у меня... Не перебивай, Александр, не перебивайте. Я не перебивает. Ни Вадиму, ни Виталию, что у вас никому не... неустойлівая психика, але я никого тут не образил. Я вельми корректно у адносінах і до Вадима, і до вашей фракции все зараз сказал. Думаю, что никто мне ніякага закиду тут не зробіць. Тому яшчэ раз прапаноўваю, каб гэтым заняўся спікер у камунікацыі з Светланай Георгіевнай, усталяваў гэты рэгламент нашай сустрэчы. Дзякую вялікі. Наступное пытанне Павел Потапов. Калі ласка. Давайте я удокладню нашу позицию. Вы, спикер, спрашивали на конт постановку пытання. Мы зараз выставляем, фракция беларусы выставляет пытание на конт увогуле и инициативы слухания. У нас уже был прецедент на конт слухания гуманитарного фонда, когда мы голосовали только за инициативу, без формата, только за инициативу. Тому наша прапанова — это ці згодна Координацыйная рада правесці слуханне кіраўніцы кабінета ці не. Это ўсё пытанне, якое мы ставим на голосование. Не без формата, без лишних іншых формальностей. Хацеў бы дакладніць, менавіта слуханне, я так разумею? Да, так. Дякую, зразумела. Валер Мацкевич, наступнае пытанне. Коллеги, насамрэч, вось пры абмеркаванні гэтай тэмы я чую про тое, што мы ўсе пагаджаемся ці падкрэсліваем і гаворым про тое, што нам бракуе там супольных сустрэчаў, камунікацый. Я ўжо бачу, што вось там тэрмін слухання часам уже гучыць, што вось, напрыклад, Светлана пагадзілася сустрэцца. Так? І вось з гэтай нагоды у мяне такая прапанова. Так? У нас сапраўды бракуе супольных сустрэчаў. У нас ёсць пратакол узаемадзеяння на 3 структуры, так? Але па шэрагу прычынаў у нас не было такіх вось фарматаў шырокіх сустрэчаў. І паколькі ўжо шэраг разоў менавіта так сфармуляваная прапанова, она не знаходзіла так падтрымкі. І я разумею чаму, тому што калі ёсць дадатковая вартасць
тых, хто хоча задаваць шмат пытанняў, тады ёсць нейкае маральнае права задаваць гэтыя пытанні. Калі гэтай дадатковай вартасці і складана памацаць, тады ўзнікае вось гэты крызіс даверу, падтрымліваць ініцыятывы, якія звязаны сугуба з жаданнем кантраляваць, задаваць пытанні, дзе ствараецца часам нейкі такі вайб каля скандалаў. А мы, зразумела, настроены на канструктыўную супрацу ўнутры Координацыйнай рады і паміж асноўнымі інстытутамі. Таму моя прапанова, она заключаецца ў тым, што першае, мы, конечно, не можам, і наўрад ці мы можам казаць пра жнівень месяц, але, напэўна, мы можам казаць пра восень, і вось восенню было б добра, каб мы выпрацавалі пэўны фармат, які больш бы пахадзіў на такую стратэгічную сустрэчу, стратэгічную сесію. Так? І там можна было б задаць адзін аднаму па 40 пытанняў, ці па 20, ці наколькі б хапіла часу. Так? Там вось ёсць жаданне задаць пытанне Святланы Ціхановскай, напэўна, ёсць таксама жаданне задаць пытанне Вадзіму Прокоп'еву, можа мне, можа Арцёму, каб гэта ўсё ж такі была такая сустрэча менавіта па выпрацоўцы пэўных, ну, скажем, стратэгічных мэтаў, задач, каб пачуць адзін аднаго. Такі фармат, на мою думку, ён сапраўды паказвае, што мы настроены канструктыўна, так, каб рухацца далей, а не проста там сарваць хайп ці учыніць нейкі там скандал праз нейкія вострыя пытанні. Вось такое прапанова. Дзякуй. Наступны, Вадим, калі ласка, ваша рука. Да, я хотел бы прокомментировать и Артема, и Владимира Мацкевича. Я не знаю, сколько раз я еще должен повторить, что это максимально учтивая форма общения между Координационным советом и главой кабинета. Я не знаю, откуда постоянно берутся эти подозрения в скандалах или в попытке подсидеть или подставить. Я рассчитываю, что здесь все-таки собрались взрослые ответственные люди и понимают, что стратегический разговор с главой кабинета должен происходить в спокойном тоне, вот ровненько, как я сейчас сформулирую свои мысли. Отвечая на вопрос «когда?», я полагаю, что все уже давно вычислили, что никакого круглого стола с режимом Лукашенко при посредничестве американской администрации не предвидится. Я действительно считаю, что у всех демократических сил нет никакого больше срочного дела, более срочного дела, чем обсуждение последних 5 лет, соответственно, планов на следующий год. Это и есть попытка говорить про стратегию. Отвечая на вопрос Артема Брухана. Вообще-то в открытом письме сроки были обозначены не датой, но месяцем. Но я считаю, что сейчас правильное время, в августе, тем более этот диалог уже начался, пускай и в очень сжатом и несколько скомканном виде, но все равно были там 7 и 8 числа диалог с представителями кабинета, ну и пускай полчаса, но все-таки со Светланой. Но я считаю, что нам нельзя терять темп, и я считаю, что никаких срочных дел у демократических сил принципиально нет. Что это и есть самое срочное дело. Я все же хотел бы всех призвать сделать эти слушания в августе. Относительно того, как предлагает Владимир Мацкевич, не превратить ли в этот формат в более широкую дискуссию. Мне кажется, что это не очень хорошая идея. То есть если действительно есть необходимость, например, со мной поговорить на протяжении 11 часов или 3 дней, я с большим удовольствием вступлю в такую дискуссию, только позовите меня в таком случае на слушание. Но я вам хочу сказать, что я своих мыслей не скрываю. Если кто-нибудь открывает наши СМИ, то я, в общем, достаточно откровенно и про все говорю. Но, повторяю, с удовольствием приду на слушание, если таковые будут назначены. Но в данном случае я считаю, что смешивать разговор со Светланой с другими темами будет контрпродуктивно. Дякую. Дякуй. Наступная рука Віталій Ромашевський, потым сакратарыят, і будзем скончваць дыскусію, пераходзіць да другога пытання парадку дня. Да, коллеги, я думаю, что тут пытание формата, конечно, важное. Одно, что я думаю, что было бы корректно, коли есть фракция, которая инициировала, хотя вы ведаете мое ставление до этой фракции, да и кіраўнікоў, и мы неоднократно дебатовали, але коли фракция инициировала это, то
фармат, ну, мусіць яны неякі прапанаваць. І, можа быць, разам са спікерам могуць Святлана абмеркаваць. Вось, а мы далучымся, мы абмяркуем яшчэ в КС. Таму што я сапраўды не бачу праблем сустрэцца і, можа быць, некалькі сесій зрабіць у абмеркаванняў. І не думаю, што любы палітык адмовіўся ад гэтага, наадварот, это вось. Мне просто турбуе, калі мы зноў забалтаем, то атрымаецца вось канферэнцыя Новай Беларусі нумар 2, калі тым, хто в каректнай форме хацеў крытыкаваць, альбо затыкалі рот, яны вымушаны былі сысці, альбо адбіралі мікрафон. Я вот кажу, ну вот з свайго боку, паглядзіце мой выступ, там каго я абражаў, ці каго я там закранаў асабіста, ну нікога. Вось, і калі вось дэвальваваць будзе, ну, можа, я баюся, што вось эта прапанова, яна таксама будзе дэвальвавана, там, ну, вось, можем там паклікаць, там, не знаю, там, Валера Маскевича, которого прызначала Светлана Тихановская, там, альбо, я не ведаю, там, іншых людзей, которые фактично де-факто залежаць ад яе, да, ну, і вот зробім такія комфортныя слуханні. Я думаю, что вот прапанаваць Павлу Павловичу Латушка адказваць 3 дні на пытанне, так ён 4 адкажа, разумееце? Ну вот, реально, да, і можна спрачацца там з там іншым людзям. Не бачу праблем, тому што давайте не будем казаць таксама за свету, давайте сфармулюем, я падтрымліваю прапанову, і фармат давайте не забалтаваць, каб гэта не было вось канферэнцыя Новай Беларусі нумар 2. Я лічу, што вот она з майго пункту гледжання подвела рысу пад банкрутствам, повесткі, як мінімум, дэмакратычных сіл у гэтым выглядзе. Я гэта кажу дачыненне да сябе ў тым ліку. То есть давайте сур'ёзна думаць і працаваць над памылкамі. Я думаю, што всім гэта пойдзе на карысць. Дзякуй. Калі ласка, Евген. Так, я просто хотел сказать, что мне здаецца, это аккурат формат ситуацыйных слуханняў. Мы же аккурат там и голосуем, хотим мы там проводить нейкія слуханні ці не. Потым ствараецца працоўная група, якая ўсім гэтым займаецца, таму, напэўна, і тут можна выкарыстаць той же механізм, тым болей, што ён у нас уже прапісаны. Тады падводзіш чарту, Валер, я выбачаюся, я ўжо казаў, калі сакратарыят апошнія каментары, уже не будзем далей працягваць дыскусію, бо пойдзем на наступнае кола. Да, я только хотел нагадать Вадиму Прокопьеву, что Владимир Маскевич это методолог, он политвязень. Извините, пожалуйста, я сам потом опомнился, простите за оплошность. Окей, прынята. Артём, микрофон. Пераходзіць да працэдур. Калі вы прапануеце выносіць менавіта слуханне на галасаванне, то выносьце, як ужо Павел Потапаў там зазначыў. Ці ёсць іншы крок, паспрабаваць узгадніць пазіцыю, узгадніць магчымасць сустрэчы, дату, фармат і гэтак далей у гэтым працоўным фармаце, потым ужо канчаткова выносіць, як гэта можа выглядаць. Калі ласка, можа, абмяркуйце ва фракцыю, ёсць 2 шляхі. Мне падаецца, другі шлях больш канструктыўны, вось Вадзім на канструктыў, пра канструктыў шмат кажа, мне падаецца, другі шлях прапрацоўкі пытання перад тым, как яго выносіць на галасаванне, дарэчы, даволі канструктыўна будзе выглядаць. І прапановую пераходзіць да наступнага пытання. Юрый Губарэвіч тут прысутнічае. Так, ёсць, конечно. Так, але... Сергей, калі ласка, да, другая частка нашага паседжання ўжо будзе не публічнай, таму, калі ласка, скончваем нашу трансляцыю. Усім, хто глядзеў, вялікі дзякуй. І пераходзім да наступнага.